Меняются репертуары, стареет жизнь и ералаш. Нельзя привыкнуть только к дару, когда он так велик, как ваш. Галоўныя ролі ў вядучым тэатры краіны і ў кіно прынеслі ёй усесаюзную славу, але яна заўсёды заставалася простым чалавекам. Пад Новы год народнай артыстцы Беларусі Галіне Макаравай споўнілася б 100 гадоў. Мне здаецца, што калі б яна зараз жыла і ў свае 100 год, у яе б хапіла б энергіі і на ролі, і каб каму-небудзь дапамагчы. Разам са сваімі персанажамі Шуры з кіналенты «Удовы» ці Ганны з п'есы Дударова «Вечар» яна прыходзіла ў кожны дом і да кожнага гледача. Мне падаецца, што ў кожнага народу ёсць асобы, якія, дзякуючы сваёй духоўнасці ў сферы культуры, асвятляюць наш шлях. І такой зорнай асобай з'яўляецца для купалаўцаў і ўвогуле для нашай нацыянальнай культуры постаць Галіны Макаравай. На вечары памяці Галіны Клементьеўны можна было пабачыць дакументальныя кадры спектакляў, фільмаў, жыцця актрысы. Вось яна каментуе стварэнне ўласнага партрэта. Это зависит от прожитой жизни, понимаете? Все это должно быть у человека на лице, в глазах, как-то оттуда все это самое, правда, от сердца идти. А вось з гэтага ж партрэту пазірае на ўсіх прысутных. Она оставила след нашем и в театральном нашем искусстве, и в кинематографе, след как воплощение женщины из народа. Мама почти 50 лет отдала этому театру, поэтому я думаю, этот вечер не зря сегодня состоялся, и я надеюсь, что этот проект будет иметь долгую жизнь. Вечарам успамін да стагоддзя легендарнай Галіны Макаравай Купалаўскі распачынае свой новы праект пра асоб, дзякуючы якім тэатр застаецца любімым. Ужо ў лютым адбудзецца чарговая сустрэча з заслужанай артысткай Беларусі Тамарай Міронавай.